Спадарня Ірына, скажыце, у вас жа ў дзяцінстве таксама, напэўна, быў тэлевізор? Ну, конечно, у мяне такі яшчэ быў на доўгіх ножках, вось, ну, шкляны такі Так. з лінзай, которым плоскагубцамі трэба было каналы пераключаць, і калі ён не працуе, а трансфарматар яшчэ стаяў, і калі не працуе, трэба было б па тэлевізару так дум, да. А што там паказвалі на гэтым вашым савецкім телеку? Па-першае, там паказвалі разводы чорна-белыя, я так думаю. Там паказвалі многа снега. Так. Была такая таблічка спецыяльная. Ну, я калі была малая, я вельмі любіла глядзець балет. Прабачце, вот чэсна, піянерская так было. Я просто картинкой это помню. Вот такі эмацыйны след у меня ёсць. Як я усе сышлі на работу, я ўключила телевизор, там балет, і я разам з балеринами, там, я сейчас не буду показывать, ну, это в закрытом канале для моих прыхільнікаў за вялікія На грошы. OnlyFans. Між іншым, так мы даведаліся, што спадарню Ірыну ў дзяцінстве пакідалі адну ў хаце, і сучасныя бацькі такога б ні ў якім разе не Гэта было зрабілі. нармальна ў маім дзяцінстве, але гэта іншая размова.